Гомель рыхтуецца да юбілейнага 15-го эканамічнага форуму. Галоўнае бізнес-мерапрыемства года пройдзе 25 мая. Па традыцыі яго ўдзельнікі наведаюць і міжнародную выставу «Вясна ў Гомелі», якая будзе працаваць з 24 да 27 мая ў Палацы лёгкай атлетыкі. Як ідуць прыгатаванні і чаго чакаюць арганізатары ад сёлетніх бізнес-сустрэч, раскажа Марына Джалая. Сёлета Гомельскі эканамічны форум будзе вельмі прадстаўнічым. Заявкі на ўдзел падалі звыш 630 прадстаўнікоў дзелавых колаў, дыпламатычных місій, органаў улады. Амаль 400 з Беларусі, каля 240 ўдзельнікі замежных дэлегацый з 32 краін. У межах форуму плануецца работа па 6 секцыях. Прыватныя і дзяржаўныя інвестары, зацікаўленыя ў капіталаўкладаннях у эканоміку нашай вобласці, азнаёмяцца з эканамічным і інвестыцыйным патэнцыялам Гомельшчыны, праектамі ў вытворчай сферы, перапрацоўчай прамысловасці, гаспадарцы, турызме, гандлі і іншых галінах. Патэнцыяльным інвестрам прапануюць каля 150 праектаў. А падрыхтоўцы да форуму разважалі сёння падчас праграмы «Адкрытая студыя» на радыо «Гомель-плюс». На пытанні вядучай і жыхароў рэгіёна адказвала намеснік старшыні камітэта эканомікі аблвыканкама Аксана Карніенка. От форума мы ожидаем, что каждое наше предложение найдет своего инвестора, что все проведенные мероприятия и встречи закончатся заключением торговых контрактов. Ну и все участники получат интересующую информацию и станут добрыми друзьями и партнерами нашей области. Завершаются и апошнее приготовление до самой буйной выставы «Бизнес-потенциалу региона» 19-й весны у Гомеле. За дни ее проведения пройдет около 50 мероприемств деловой и культурной программы. Организаторы обещают и приемные сюрпризы. Новая это концепция. Концепция «Все богатство родного края». Это в рамках 2018 года «Малой Родины». В этом году мы сделали пробные уроки один день. Мы предлагаем бесплатные пробные уроки на 5 языках. Конечно, большая площадка отдана бизнесу. Это две B2B-зоны. Это конференц-зал, это презентационная площадка. Ну и новое то, что в рамках этой весны мы проводим большую концертную программу 25-26. Акрамя таго, наведвальнікі выставы змогуць прыняць удзел у гастрафестывалі «Смачная вясна» і набыць сувеніры ў майстроў-рамеснікаў з усёй Беларусі. Марына Джала, Ігар Марышчынка, тэлерадыёкампанія «Гомель».